Михаил Саранчоў, паліцмайстар, павінен быў зачытаць яму прысуд і прафесійны там. Михаил Саранчоў прамовіў, што пакаранне на смерць чакае Вікенція Канстанціна Каліноўскага, двараніна. Кастусь Каліноўскі не ўтрымаўся і выкрыкнуў, каб усе пачулі: у нас няма дваран, усе роўныя. І ў гэты момант цішыня, якая панавала на пляцы, схамянулася. Людзі, як мора, падчас шторму узняліся, загулі. Здавалася, што зараз яны кінуцца да гэтага эшафоту. Михаил Саранчоў працягнуў чытаць, і кожную фразу, якую прамаўляў ён, Кастусь Каліноўскі каментаваў. Але гэтыя словы натоўп ужо не чуў. Такая колькасць людзей, якую ускалыхнула, узварушыла, гэтая. У нас няма дваран, усе роўныя. Усе роўныя.